Вітаю, сябры! З вами Квадрат, і сёння да нас вярнуўся апошні сезон хадзячых мерцвякоў. Амаль праз 4 месяца пасля папярэдняга эпізода мы нарэшце маем працяг гісторыі Клементыны. І каб не марнаваць яшчэ больш часу, пачынаем. Пасля фактычнага закрыцця Telltale Games гульнёй займаецца Skybound Entertainment, кампанія-творца арыгінальнага комікса. Гульня не мусіць змяніць фабулу, але ў тэхнічным плане ўжо можна заўважыць зніжэнне якасці. У гэтым эпізодзе вельмі часта гульня рухаецца рыўкамі, быццам чытаючы нешта з дыска. Можа, гэта праблема выключна ў мяне, але раней такога не было. Па-за зменай творца і тэхнічных дробязей зменілася і крама, якая прадае гульню. Зараз апошні сезон The Walking Dead даступны эксклюзіўна ў Epic Store. Усе ўладары гульні ў Steam таксама маюць магчымасць пагуляць, але мажлівасці набыць гульню ў Steam больш няма. Але гэта можа быць і на карысць гульцам, бо ў пераліку на даляры гульня каштуе $6,5 у Epic Store, а ў Steam было хіба $9,5. На $3 танней і брак альтэрнатыў. Усё адно прыйдзецца набываць у Epic Store. Падзеі эпізода адбываюцца адразу пасля нападу рэйдараў з папярэдняга эпізода. Вам дадуць пакатаваць аднаго з іх. Узровень значна лягчэйшы за GTA 5, але ўсё адно. Ад яго вы даведаецеся, куды забралі вашых сяброў. І вы, канешне, будзеце іх ратаваць. Увогуле, эпізод атрымаўся досыць дынамічным, нягледзячы на тое, што ён амаль цалкам складаецца са стэлса. Галоўнае, што мяне пужае, наступны эпізод апошні. А ў гэтым было вельмі шмат адсылак да падзей першага сезона і яго галоўнага героя Лі Эврета. А я памятаю, што з ім здарылася. І штосьці мяне пачынае непакоіць заканчэнне гісторыі Клементыны. Але гэта мы яшчэ ўбачым 26 сакавіка. Рыхтуйце хустачкі. А зараз час на развітанне. Шчыра дзякую вам за прагляд. Чакаю ад вас лайкі, дызлайкі, каментары ці нават падпіскі. Але зразумею, калі не. Наступным відэа, як і пасля папярэдняга эпізода мерцвякоў, будзе Лара. А калі дакладней, яе трэці дадатак. А амаль праз месяц вас будзе чакаць нешта цікавае. Да гэтага мы яшчэ вярнемся. А зараз бывайце!